Падрыхтоўка да святкавання знакавай юбілейнай даты ў Брэсце разгорнута вялікая. Аб самых значных будоўлях сёння добра вядома кожнаму жыхару горада, ды і госці абласнога цэнтра заўважаюць, горад сур'ёзна пераўвасабляецца. Перад пасяджэннем рэспубліканскага аргкамітэта па падрыхтоўцы і правядзенні святкавання тысячагоддзя Брэста старшыня аргкамітэта, кіраўнік адміністрацыі прэзідэнта Наталья Качанова пабывала на будоўлях і адзначыла даволі вялікую актыўнасць работ. Очень активно ведутся работы на всех строительных площадках. Важно то, что везде обеспечены объекты финансированием практически. Хватает строителей и, в общем-то, хорошая стадия готовности этих объектов. Я думаю, что к празднику город будет абсолютно обновленным, красивым, уютным, удобным. Местные органы власти работают достаточно активно, ответственно. И я думаю, что сегодня просто мы обозначим те вопросы, которые надо будет еще решить на уровне республики. А в целом здесь, мне кажется, все достаточно нацелены на получение результата. У плане мерапрыемстваў па падрыхтоўцы да тысячагоддзя Брэста будаўніцтва і рэканструкцыя 28 аб'ектаў. На сёння 4 ўжо уведзены ў эксплуатацыю, 12 запланаваны да ўводу ў гэтым годзе і столькі ж у наступным. Кіраўнік горада Александр Рагачук далажыў аб іх гатоўнасці, адзначыўшы неабходнасць асаблівай увагі заходняму абыходу. У сілу маштабнасці і значнасці аб'екта патрабуецца яго дафінансавання. Таксама і Міністэрству транспарту неабходна паскорыць фінансаванне работ па вынасе рачнога порту. Усе астатнія работы вядуцца згодна з графікам, а некаторыя аб'екты плануецца увесці і датэрмінова. Учитывая тот темп, который набран сейчас по строительству, сейчас руководством области принимает и Министерство финансов принимаются меры по увеличению финансирования, чтобы досрочно некоторые объекты ввести, с учетом проведения европейских игр в июне месяце и транзитного положения нашего города. Даны поручения губернаторам максимально к июню следующего года сделать самые важные инфраструктурные объекты. Святкаванне тысячагоддзя – гэта не толькі будаўніцтва аб'ектаў. Міжнародныя канферэнцыі, фестывалі і конкурсы, спартыўныя святы. У юбілейны год у Брэсце запланавана каля 1000 рознафарматных мерапрыемстваў, апагеем якіх стане вялікае святочнае шоу пад назвай «Міленіум». Яно пройдзе 14 верасня 2019 года ў акваторыі ракі Мухавец на пантоннай сцэне. Канцэпцыя свята таксама была прадстаўлена на пасяджэнні аргкамітэта. Людмила Салзна, Александр Сивицкий, телерадиокомпания «Брест».